Лічбавая валюта функцыянуе ў свеце 15 гадоў, але ў нашай краіне дасюль няма адпаведнага заканадаўства. І нават цяпер, як высвятляецца, улады не ў стане яго стварыць. Чыноўнікі нават пасварыліся праз гэта. На самом деле тот же Национальный банк до сих пор четко не знает механизм функционирования этого банка, как это повлияет на республику, на бюджет. То есть на что мы соглашаемся, вот сегодня, да, непонятно. Затое Лукашенко пачаў разумець магчымасці крыптавалюты. Давайте мне свои доллары, я вам даю токен. Гэтай ідэі 10 месяцаў таму скарыстаўся цяперашні сябра Лукашэнкі Дональд Трамп, які на сваіх мемкоінах зарабіў сотні мільёнаў долараў. Поэтому я трампіст. І яшчэ адзін важны момант. Лукашенко сядзіць у прэзідэнцкім фатэлі, як на парахавой бочцы. Калі давядзецца ногі рабіць, золатавалютных запасаў у кішэні не раскладзеш і незаўважна не вывезеш. Сейчас деньги спрятать невозможно. Ну, белорусский рубль можно закопать где-то. И то президенту сложно, я всегда говорю, что президент один нигде не ходит. Обязательно кто-то сзади смотрит. Іншая рэч – крыптавалюта. Я что, должен создать какой-то офшор, или он уже там создан, и сегодня и вообще вывести их из-под закона? А выводить ёсць што. Если ты во власти, значит, обязательно где-то что-то возьмешь. Такого не бывает, чтобы ты не воровал.